Скажаце, у прыродзе такіх вялікіх не бывае? А вось бывае! Сама ў часопісе чытала, што ў адным амерыканскім горадзе падчас снегападу знайшлі сняжынку гіганта дыяметрам 38 сантыметраў. Уяўляеце? Сябры, пашукайце і вы, можа, пашанцуе. А вось сняжынак з аднолькавымі ўзорамі, колькі не шукайце, ніколі не знойдзеце. Чаму? Бо іх наогул не існуе. Праўда, праўда. Затое разнастайных формаў сняжынак гатовыя больш за 5000 варыянтаў. Здзівіла? Ха, але гэта так. Салют усім! І табе, Топа, вечар добры. Ух ты! І чым гэта ты тут без мяне займаешся? Я раблю... Можаш не працягваць, сам бачу. Робіш беспарадак у пакоі. Хто? Я? Ну не я ж. Толькі паглядзі па баках. Вакол жа ўсё ў папяровых абрэзках. Фламастары раскіданы, нажніцы во адкрытыя. Ды гэта я сняжынкі выразала. А чаму за сабой не прыбрала? А так і не паспела. Эх, Яночка, Яночка, ну неахайная ж ты ліска. О, можна падумаць, ты самы акуратны. Не, ну вы толькі паслухайце. Сама ў пакоі насвеціла, сама запэцкалася, а я яшчэ і вінаваты. Во! Ой, чысцюля знайшоўся. Янка, ты яшчэ і пакрыўдзілася? Захачу і пакрыўджуся. Ой, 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 бе-бе-бе-бе-бе-бе. Добры вечар, сябры, прывітанне. Прывітанне. Салют, Нестар. Так, Янушка, а што з настроем? Нехта сапсаваў? А ты, Нестар, пра гэта лепш у Топы спытай. Так, няўжо наш мядзведзік пакрыўдзіў сваю сяброўку? А хіба бывае па-іншаму? Да я і не думаў яе крыўдзіць. Вось як, а ў чым тады справа? А я ўсяго толькі зрабіў ёй заўвагу. Заўвагу? Так, цікава даведацца, з нагоды чаго. Нестар, а ты паглядзі вакол і зразумееш. Ух ты! Ого! О, і я пра тое ж! Сама насмеціла, а Топа вінаваты. Нестар, ды гэта ж я сняжынкі, каб пакойчык упрыгожыць рабіла, а прыбрацца не паспела. Яночка, якімі яны ў цябе прыгожымі атрымаліся. Дзякуй. Не паспела ці не захацела? Эх ты! Мне каб парадавацца разам. Топа, няўжо ты Янушку нават не пахваліў за такую прыгажосць? Куды там? Толькі неахайнай абазваў. Топа, гэта праўда? Праўда, праўда. А яшчэ сябрам называўся. Ой, ну паплач яшчэ. І не падумаю, а лепш хуценька і абрэзкі ад сняжынак, і фламастары са стала прыбяру. А я табе, Янушка, з задавальненнем дапамагу. Ой, дзякуй. Давай разам. Так, бліжэй. Так, я вось гэта возьму, вось так. Ніжэй. Вось так, трымай, Яночка. Вось, сюды. Добра. Слухай, Яночка, а вось гэты кубачак непамыты пасля чаявання таксама твой? А, не. Ага, добра. О, а вось гэтыя крошкі пасля вячэры? Вядома, не. Я пасля ежы заўсёды і посуд мыю, і стол працерці не забываю. Ой, ну падумаеш, знайшлі праблему. Ай-яй-яй-яй-яй, Топачка, хіба так можна? Ну, чаму не? Ага, і на камодзе пыл, а нехта абяцаў мне працерці. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, загуляўся. Атрымліваецца, у чужым воку ты і парушынку бачыш, а ў сваім і бервяна не заўважаеш. Бервяна? Дзе? У мяне? А, ратуйце! Ой, Нестар, можа, трэба ў хуткую тэлефанаваць? Не-не-не, не трэба, не трэба, Яночка. Ай, ай, Яночка, паглядзі. Ты няма ж нічога. Фу, і навошта ж было мяне так палохаць? Ды я і не палохаў, проста так кажуць пра тых, хто заўважае ў іншых маленькія недахопы, а ў сябе вялікія не бачыць. Вось яно што! Топа, зусім як ты сёння. Вось-вось, на Яну за нейкіх абрэзкаў сварыцца пачаў, а сам не менш насмеціў і пра абяцанне забыўся. То праўда. Яночка, прабач мне, калі ласка, абяцаю, Я больш ніколі не буду так сябе паводзіць. На самай справе. Так, бо я ўсё вельмі добра зразумеў. Ну, калі так, мір. Ой, Вось і добра, а мне паабяцайце, больш адзін на аднаго не крыўдзіцца і не сварыцца. Абяцаем. Малайцы! Ну што, а зараз, калі мы ва ўсім разабраліся, давайте ўжо глядзець мультфільм. Гледачы зачакались. З задавальненнем. Глядзім. Дзякуй табе, Нестор, і за цікавы мульцік. І за карысныя парады. Ну, звяртайцеся, калі што, рады дапамагчы. Ну а зараз, мае даражэнькія, Памятаем, чысціць зубкі. Мыць тварыкі і лапкі. цалаваць бацькоў і бегчы адпачываць у ложачкі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай вам ночы, сябры. І салодкіх усім сноў. Бывайце! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.